Прывітанне, сябры, няўжо это здарылася, але сумна это асэнсоўваць, нас сёння з вами чакае 11-я таварыская гульня Крумкачоў. Хочется верить, что это апошні таварыскі матч, які мы правядзем перад пачаткам сезона ў другой лізе. І сёння мы з вами назіраем матч у Асіповічах, дзе мясцовы футбольны клуб будзе прымаць Крумкачы. Гэты матч для вас пракаментую я, Алексей Борисевич, і Антон Вакульчык. Прывітанне, Антон. Прывітанне, Алексей. Прывітанне, шановныя сябры. Так, як вы самі можаце бачыць, замест другога тура, які павінен быў адбыцца ў горадзе Віцебску, мы гуляем чарговую таварыскую гульню супраць Асіповічаў. Ты ўпэўнены, што мы не ў Віцебску? Насамрэч, да. Ладно, сябры, бачылі мы ўжо, здаецца, нейкія такія в'етнамскія флешбэкі зараз у нас з вами здараюцца, бо, я так разумею, месяц, ужо нават больш за месяц таму гулялі мы таварыскі матч у Асіповічах. Здаецца, даводзілася табе каментаваць той матч, Антось. Нагадаеш лік, як развіваліся падзеі? Так, месяц таму ўжо гулялі гэтыя каманды тут. Тая гульня скончылася з лікам 2-0 на карысць нашай каманды. У другім тайме абодва галы былі забітыя. Сярэдзіне першага тайма, калі не памыляюся, на хвіліне 58-й адзначыўся голам Алексей Баранаў, які ў той гульні гуляў, можна сказаць, нязвыклую для яго ролю цэнтральнага абаронца, але справіўся. І другі гол на самым канцы гульні прыгожым ударам па-за межаў штрафной пляцоўкі забіў Мікіта Аўсянік. Да, такім чынам ужо другі раз сустракаемся мы з Асіповічамі, робіцца гэта пэўнай традыцыяй у гэтай перадсезонцы. І таксама давай адзначым, што год таму таксама мы сустракаліся на гэтым жа самым поле з футбольным клубам Асіповічамі. Але, здаецца, тая гульня скончылася не на карысць нашай каманды, калі не памыляюся я. Лік 1-4 быў зафіксаваны ў тым матчы, і, як ты мне прыгадваў перад пачаткам гульні, тады адзіным голам за нашу каманду адзначыўся Павел Лихнович, якога ўжо цяпер, як мы ведаем, няма ў складзе Крумкачоў. Вось, хаця, давай будзем шчырымі, за апошнія 2 гады шмат футбалістаў прайшло з Асіповічаў у Крумкачы. Ёсць, насамрэч, рухі ў адваротным напрамку, да. Калі ў мінулым сезоне з Асіповічаў да нас, давай прыгадаем, хто прыйшоў. Это былі Андрей Стрыжеўс, Ілля Петрович, да, Ростислав Серы, Павел Лихнович і Ілля Медведзеў, да, брамнік, якого мы чакаем павяртанні з войска, спадзяюся, да, здаецца, тэрміновую службу ён зараз праходзіць. Вось, сябры, вы бачыце, ўжо на газоне з'явіліся каманды, чуеце, вы сустракаеце іх заўзятары Крумкачоў, якія ў чарговы раз паказваюць тое, што няма для іх ніякіх адлегласцяў, да, і заўжды паўсюль яны гатовыя падтрымліваць сваю каманду. Ну што, зусім хутка распачнецца гэты матч. То есть, у нас сёння ёсць з табой толькі стартавы склад нашай каманды, і стартавага складу Асіповічаў не маем, таму давай, калі ласка, распачнем агучым стартавыя склады каманд на сёння. Ну, команды. Што ж, склад нашай каманды футбольнага клуба Крумкачы. У браме нумар 1 Віталь Загмантович. Гульцы ў полі нумар 3 Мікіта Аўсянік. Нумар 5 капітан каманды Януш Ладуцька. Нумар 7 Коска Намыката. Нумар 10 Ілля Зайцаў. Нумар 16 Яўген Гардзейчык. Нумар 18 Алексей Баранаў. Нумар 21 Яўген Елязаренко. Нумар 23 Ростислав Серы. Нумар 33 Даніл Дорожка. І нумар 89 Артур Лукашевич. Галоўны трэнер каманды, вы ўсе яго ведаеце, Сергей Васильевич Казека. Да, гляджу я насамрэч зараз, што ў нас сёння цэлая брыгада, да, арбітраў, цэлая тройка працуе, небачная раскоша. Вось, не, это мы просто, ведаеш, абмяркоўвалі перад пачаткам матча тое, якія зараз судзейскія брыгады збіраюцца ў турнірах другой лігі, да, што людзі абсалютна розныя экіпіроўцы судзяць матчы другой лігі зараз. Ну ладно, сябры, да гэтай тэмы можа яшчэ будзем звяртацца, можа вы ведаеце насамрэч інфармацыю лепш за нас з вами, але я думаю, Антось, і ты, і я бачылі навіну, што ў панядзелак абвешчана пазачарговае паседжанне выканаўчага камітэта АБФФ. Быццам бы будуць нейкія навіны па другой лізе, і мы ўсе моцна чакаем, сябры. Бяжыце ў бліжэйшую краму, купляйце, калі ласка, попкорн, бо, здаецца, у панядзелак будзе досыць цікава, і верым мы, і я, і Антось, упэўнены, і вы таксама, што неўзабаве ўсё ж такі распачнецца і для нас чэмпіянат, а матч сённяшні таксама ўжо распачаўся.
Команда Осиповича разгулять мяч. Или что заряженные на максимум. Ходит на центр поля. У нас проблемы с кабелем некие. Проходит центр поля. Номер 11. Это капитан команды Емельянов. Ось мяч проходит у штрафную, удар. И нажать для господарчей команды, на счастье для нас. Мяч летит мимо брамы, и Виталий Загмантович будет уводить мяч от брамы. Новый эфир, да? Не, Євген, де картинка, да? Все. Да, сябры, напевно, як і завжди, це вже така благая, не вельмі мне падабаецца, это завядзёнка ў пачатку вось гэтага сезона. Ёсць у нас часам тэхнічныя праблемы, таму, сябры, трэба будзем вас прасіць данаціць грошы на паляпшэнне якасці трансляцыі, бо бракуе якраз такі нам якасна абсталявання і часам здараюцца праблемы, ці то з інтэрнэтам, ці то з камерай, не ведаю, з чым заўгодна. Вось. Так, слухай, зноў жа мы яшчэ згадвалі стартавы склад крумкачоў на сённяшні матч. Давай прыгадаем, што ёсць тут таксама яшчэ прозвішчы, якія знаёмыя асіповіцкім заўзятарам футбола. Пра гэта троху пазней, бо асіповіч выбегаюць сваю атаку. Праўда, колькасная перавага пакуль за крумкачамі, але да, гэта і згуляла на карысць нашай каманды, бо Зайцаў перахапіў мяч. Будзем назіраць між тым, якая расстаноўка каманды на сёння, таму што не ўсё так здаецца відавочна. Здаецца, у 2 нападнікі сёння каманда будзе гуляць, 4 абаронцы, это зразумела, а што адбываецца ў паўабароне. Магчыма, там пабачым ромб, нешта такое мне падказвалі. Сябры, цягам бліжэйшых 5-7-10 хвілін будзем з вами разам разбірацца. І нагадаю, што мы сёння гэты матч глядзім на канале, на YouTube-канале футбольнага клуба Крумкачы, таму у каментарях, у чаце трансляцыі, калі ласка, сябры, дзяліцеся ўражаннямі, задавайце пытанні, будзем узаемадзейнічаць, мы заўжды гэтаму радыя. Выбивает мяч, але атака Осиповича протягивается небяспечна, или добра гуляе Артур Лукашевич, пас на накаты Косука. Косука по центру прорывается. Справа пропонует, сдается Алексей Баранов, мяч знову навес. И добра гуляе брамник Осиповичу. Здаецца, все ж таки это Ростислав Серый рабіў гэтую падачу. Візуальна нагадвае менавіта гэтага футбаліста, таксама не чужога для асіповіцкіх заўзятараў. Дык вось, зноў жа згадваў ты стартавы склад. Давай прыгадаем яшчэ прозвішчы японца Коскіна Мікаты і Еўгена Елізаренка, якія ў мінулым сезоне якраз такі выступалі, баранілі вось гэты бела-зялёныя колеры футбольнага клуба Осиповичы. Не чужыя футбалісты. Я думаю, Коскіна Мікаты дуже рады зараз выступаць за Крумкачы. Я думаю, лавіў ён в'етнамскія флешбекі, вяртаючыся сюды ў Осиповичы. Зразумела, хлопцу цяжка было катацца якраз такі з Мінска ў Осиповичы на трэніроўкі, таму зараз задача нашмат спрасцілася. Але ў Осиповичу яму ездзіць все роўна, як мы бачым, двойчы перад сезонам ужо давялося. Так, згоден з тобой, Алексей, што згуляў наш японскі нападнік ужо сёлета двойчы супраць свайго былога клуба. У Осиповичах летась выступаў, наколькі я бачу па сваёй статыстыцы, у 10 гульнях прымаў удзел, але ніякімі дзеяннямі не адзначыўся я выніковымі. А вось у нашым клубе ўжо адным голам і адным пасам самы менш адзначыўся. Да, і насамрэч у каментарах мне адразу падказваюць, сказаў я, што Крумкачы гуляюць 11-ю таварыскую гульню, але правільна мяне выпраўляюць, што Крумкачы згулялі 10 таварыскіх матчаў, і 1 таварыскі матч правяла наша рэзервовая каманда Крумкачы 2, пра гэта пазней, бо нават можна і не пазней, бо бачылі вы, што за межаў штрафной з левай нагі прабіваў футбаліст пад нумарам 19. На вялікі жаль, нам сёння будзе складана ідэнтыфікаваць футбаліста Осиповичу, бо не маем мы ніякага пратаколу і стартавага складу гэтай каманды, але нічым не скончылася гэтая атака, і сапраўды можна скончыць думку пра тое, што Крумкачы праводзяць 10-й таварыскі матч, і яшчэ 1 таварыскі матч правялі Крумкачы 2, літаральна тыдзень таму наша рэзервовая каманда проста знесла на сваім шляху футбольны клуб Колас Чэрвеня. Хаця мы дуже ўдзячныя футбалістам гэтай каманды, што пагадзіліся згуляць таварыскі матч, бо тады заўзятары засталіся нашы зусім без футбола, бо давай нагадаем, тыдзень таму у матчы першага тура другой лігі дывізіёна «Усход» не выйшаў наш супернік Мінск-2 на гэты матч, і маглі мы застацца зусім без футбола. Так, згоден з тобой. Маглі застацца зусім без футбола, але добра Крумкачы 2, наша другая каманда, падаравала ўсім заўзятарам, не толькі заўзятарам
на стадыёне, так і заўзятарам на каля сваіх тэлеэкранаў і манітораў камп'ютараў гульню. Без футбола мы засталіся. Ну што ж, зараз пабачым наступ нашай каманды. Мікіта Аўсянік па левым краі перадае на Зайцева. Зайцев з дарожка абгуляўся. Пас направа на Расціслава Серага. Ці будзе навес у штрафную? Расціслав падае. Добра гуляюць абаронцы Асіповічаў і выбіваюць мяч у цэнтр поля. Да, давай адзначым то, як класна 11 нумар Асіповічу скідваў мяч на наша права абаронца Артура Лукашевича і ўжо робім паўторны свой заход у атаку. Ну што, Аўсянік зноў быў з мячом. Чакаеш сёння гола ад Мікіты Аўсяніка? Пабачым мы яго? Ну, канешне, хацелася б пабачыць гол ад нашага нападніка. Да, бо паўтарэнне такой самай прыгажосці, якую ён зрабіў месяц-паўтары таму, гэта было б шыкоўна. На вялікі жаль, не пабачыў я той гол на ўласныя вочы. Табе давялося той матч каментаваць. Я думаю, асалода для вачэй быў той удар Мікіты на апошніх хвілінах. І вось якраз зноў з мячом якраз Мікіта Аўсянік пакідае наперад. Да, знешнім бокам свае ступні аддаваў перадачу. Давай адзначым такое прыгожае тэхнічнае дзеянне ад нашага футбаліста. На вялікі жаль, яно не апынулася эфектыўным, але кутнік, калі не памыляюся, я зарабіла наша каманда. Першы кутнік у гэтым матчы мы будзем назіраць. Ці ўсё ж такі аут мяч выйшаў? Не, кутнік. Все ж таки кутнік, ну да. Хто ж яшчэ мог выканаць гэтую падачу? І бачым каля мяча Мікіту Аўсянніка. Зноў жа вернемся ў каментары, але гэта пасля падачы з кутніка. Што тут будзе ў штрафной пажар? Баранов адкідае на Косака, Косака б'е вышэй брамы. Да, цікава, наколькі Коскі сёння матываваны адзначыцца голам у матчы супраць свае былой каманды. Паназіраем і за гэтым у тым ліку. Насамрэч у нас у каментарях якраз такі пытаюць, як правільна, Юсуке ці Юсюке. Я трошку не разумею пытання, але здагадваюся, што размова ідзе якраз такі пра Коскі ці пра Косуке. Сябры, давайце так, дачакаемся першага афіцыйнага матча ў сезоне, тады я абавязкова падыду да Коскі, запытаю, як все ж такі яго правільна клікаць, які націск, як вымаўляецца ягонае імя, пакуль гэта хай застанецца інтрыгай. Бачым атаку Асіповіча па левым флангам прастрэл. І добра гуляюць нашы абаронцы. Здаецца, гэта быў Артур Лукашевич. Не, Яўген Гардзейчык блакаваў гэтую перадачу якраз такі. Цяпер Артур Лукашевич з мячом. Да, і бачым, другім тэмпам развіваецца гэта. Добра ў падкаце гуляе нумар 33, наш Даніла Дарожка. Але аут на карысць Асіповічаў. Да, давай адзначым тую звышвыніковасць, якую паказваў у апошніх матчах Даніл Дарожка. Па-за мінулым матчы супраць Трактара ажно хет-трыкам адзначыўся гэты футбаліст, а ўжо гуляючы за Крумкачы 2, футбаліст вельмі падобны на Даніла Дарожку, адзначыўся дублем у тым матчы і такім чынам за апошнія 2 матчы на ягоным рахунку, як вы здагадаліся, 5 мячоў, ён найлепшы бамбардзір Крумкачоў у гэтай перадсезонцы. Наогул будзе час, магчыма, звернемся да статыстыкі, паглядзім, бо насамрэч, калі казаць ужо пра лічбы, то вы разумееце, 10-11 матчаў, якія правяла каманда, это паўнавартаснае першае кола, можна было па вялікім рахунку ўжо згаляць палову чэмпіяната. Вельмі небяспечна наша штрафное, але добра разабраўся наш капітан Януш Ладуцька. Ну, давай будзем шчырым, Януш гэтую небяспеку стварыў, Януш жа яе нейтралізаваў, таму ўсё як бы спакойна. Так, як кажуць у адным дзіцячым вершы, сам нашкодзіў, сам направіў. Сам нашкодзіў, сам паправіў. Да, трошку іранічна гэта, таму што самого Януша то ў камандзе сукаманднікі ягоны называюць якраз такі дзедам, таму там зусім не да дзіцячых вершаў, здаецца, Янушу. Адзін з самых дасведчаных футбалістаў у складзе і, напэўна, на сённяшні момант это самы дарослы, самы стары, так бы мовіць, футбаліст. Ужо 30 гадоў, здаецца, ёсць Янушу, калі не памыляюся я. Самы дасведчаны гулец. Здаецца, толькі ўчора яшчэ пыліў, гуляў за Шмяны Бгуфк у першай лізе, а ўжо да 30 гадоў нашаму цэнтральнаму абаронцу, які другі сезон запар з'яўляецца капітанам Крумкачоў. Бачылі вы, што на сустрэчы з заўзятарамі, ну, магчыма, бачылі вы, да, што на сустрэчы з заўзятарамі абіралі капітана і што? Штрафной, просіць пенальці футбаліста Асіповіча, але суддзя, як кажуць, не купіўся на гэта. Атака нашых гульцоў Коскія. Прэсінгуюць яго за трое футбалістаў Асіповічаў, але спакойна Коскі вырашае пытанне. І з мячом зараз Яўген Елізаренка. Так, гэта ён. Назад на Косака, але
Это ж толькі я хацеў пахваліць каманду, адзначыць тыя 1,5 дзесяткі дакладных перадач запар у складанай сітуацыі, але ж памыліліся з перадачай. Алексей Баранов парушаюць правілы. Футболіста Осиповича штрафны будзе на карысць нашай каманды. Давай я падгляджу тады ў каментары, што тут у нас яшчэ адбываецца. Дорогие комментаторы, пишет нам Михайль, скажите, калі ласка, якім пачастункам сёння Антон частаваў заўзятараў? Антон, што ты сёння падрыхтаваў? Ну, яшчэ не частаваў, але пачастунак маецца, магу сказаць дакладна. Да, сябры, таму вы, хто яшчэ паспявае, бярыце квіткі на цягнікі, запраўляйце машыну палівам і едзьце ў Осіповіч, бо, здаецца, пасля матча будзе смачна. Добра, Антось, пакуль ты сочыш за футболом, я яшчэ трошку паляжу, што ў каментарях адбываецца. Александр Зінаков піша, що за бардак, коли стартует вторая лига. Зараз побачимо. Данила Дорожка справа, прострел буде? Ні, гэта навес на Ростислава Серого, але... Ну, Ростислав дзейнічае ў сваіх лепшых традыцыях, да, не падстройвацца пад гэты мяч. Але атака працягваецца, Зайцев. Гуляўся з Барановым, Аўсянік. Аўсянік на левым фланзе. Ведаеш, калі гулялі таварыскі матч супраць трактара, пасля нескарыстанай магчымасці Ростислава я сказаў, што іду ставіць свечку за яго. Давай у гэтай сітуацыі паспрабуем зрабіць тое ж самае, ідзем ставіць свечку за поспехі Ростислава і спадзяемся якраз такі, што гэта яму дапаможа і паспрыяе яму адзначыцца нейкімі галевымі дзеяннямі сёння. Хаця я бачу сёння чэргі ў цэрквах, таму, можа быць, і не паспеем паставіць. Ну ладно, назіраем за футболом. Мы ўсё ж такі перадусім за ім прыйшлі сёння сачыць. І бачым, што наша каманда ў атацы з мячом Евген Елизаренко, наколькі я так пазнаю, ўжо, здаецца, у той ці іншай ступені вывучылі мы так візуальна вонкава футбалістаў, не толькі па нумарах арыентуемся. Так, ўжо крыху вывучылі. Хаця прызнаюся шчыра, што сёння перад матчам Алексея Еўзрезава я не пазнаў, шчыра кажучы. Вось, але, ну, это моя віна. Часцей будзем бачыць Алексея на полі, лепш і хутчэй я яго запомню. У запасе гэты футбаліст сёння, здаецца, якраз такі ёсць. Небяспечная атака, але добра гуляе Януш Ладуцька, сапраўдны капітан, падчышчае за партнёрамі. Да, узнікае пытанне, вось, ну навошта так самаадданы гуляюць у таварыскім матчы, да, але вось як настройвае сваю каманду Сергей Казека перад матчамі, што няма розніцы, гуляем мы лігу чэмпіёнаў, там чэмпіянат свету ці другую лігу ці таварыскі матч, усё роўна трэба, да, аддавацца на 150%, і гэта мы якраз такі назіралі зараз у выкананні Януша Ладуцькі. Да, сябры, скажу шчыра, не бачу я, што там зараз адбываецца ў самым куточку поля, закрыта ад нас гэта прастора. Спрабовы біць мяч Евген Гардзейчык, але атака працягваецца і зноў просіць штрафны удар футбаліста Осіповіча, але зноў суддзя не купіўся. Ну да, я даже спадзяюся, што ў нас сёння прафесійны з кваліфікацыі арбітр, бо зноў жа, ну так чуе такія аповеды пра чэмпіянат другой лізе, які пакуль адбываецца, што галоўныя арбітры заходзяць да футбалістаў і кажуць, што там, ребята, я не прафесійны суддзя, вы, калі ласка, там на мяне не пінайце, буду судзіць як магу, сімпатый ніякіх не маю, таму спадзяюся, што ў нас сёння ж такі больш прафесійны арбітр і прызначае, што ён на чыю карысць парушэння. Удар на карысць Осіповічаў. З трэцяга разу, як кажуць, спрацавала. Головой заходите! Да, нам Дзіма Дробін падказвае, што склад Осіповічаў ёсць у чаце. Так, ужо ёсць. Ну, Антось, калі будзе на тое пауза, я цябе папрашу, калі ласка, агучыць, бачу, што ты ўжо знайшоў, але давай паназіраем пакуль за тым, чым скончыцца гэты патэнцыйны небяспечны штрафны. Разбег, удар, мяч трапляе ў стенку. І першы на мячы Евген Елизаренко. Пас на Алексея Баранова. Напрошваецца пас далей на Дорожка, але Данила ўжо закрылі гульцы і пас назад. І ўсё ж такі на сваю палову поля вяртаем мы гэты мяч, хаця была, здаецца, магчымасць развіць эту атаку вертыкальна наперад, але ўсё ж такі назад мяч пайшоў, і што? Даніл Дорожка губляе мяч, здаецца, не вельмі ўдала апрацаваў і наго, адпусціўшы троху далёка ад сябе. Мяч каля штрафной Осіповічаў. Убіваецца яго абаронца Осіпаўчан. Алексей Баранов ад цэнтра. Сышоўся з гульцом Осіпаўчан. Не могуць прыціснуць, апусціць гэты мяч футбалісты як адной, так другой каманды, якраз пад мае словы гэта робяць. І што?
Усё Євген спакойна. Гардзейчык небяспечна запальваў гэты мяч на штрафной Крумкачоў, але атрымалася наўпрост у рукі Віталю Загмантовічу, які сёння бароніць браму нашай каманды. Ну што ж, пакуль гульня адносна так суцішылася, можна назваць стартавы склад каманды Асіповіча. Ну давай, можа пачуем знаёмае прозвішча. Адразу скажу, што нумары палявых гульцоў не тыя, што гульцы на полі, але ўсё ж. Што ж, склад футбольнага клуба Асіповіча ў браме, гэта дакладна нумар 3 Іван Стош. Гульцы ў полі, прабачце без нумароў, таму што, спадзяванкі, гульцы ў полі. Валер Кумалагаў, Павел Рацкевич, Артём Перапечка, Максим Жордачкин, Максим Азаров, Александр Качергин, Андрей Емельянов, Максим Боровик, Владислав Малютин и капитан команды Александр Емельянов. Цікаво, я щиро кажу, ну так Головний почув. тренер Ягод Дмитрачков, обращаюся. Да, почув я одно досить знайоме прозвище заўзятарам Крумкачоў Павел Рацкевич. Сёння абараняе колеры Асіповіча. Будзем глядзець, на якой пазіцыі выступае Павел, бо ў Крумкачах мы яго бачылі на пазіцыі крайняга абаронцы. Зараз ён якраз таки бачу на флангу дзейнічае, але, здаецца, на флангу паўабароны якраз таки. І ледзь не прилятае, як вы бачыце па трансляцыі, мяч у нас. Ну, галоў, ладно, нас не шкада, шчыра кажучы, сябры. Горш будзе, калі мяч прыляціць у камеру і спыніцца наша з вамі трансляцыя. Ну, добра, што не адзін мяч у нас ёсць сёння. Бо было б досыць сумна, да, калі б гульня губляла свой тэмп, рытм. Ён і так пакуль, ну, шчыра кажучы, не вельмі высокі. І што, Шаўсяннік на роўным месцы памыляецца, Мікіта, страшны сон проста. Але выправляе сітуацыю Алексей Баранов. І мяч усё ж у нашых гульцоў. Да, давай будем спрабаваць разабрацца. Все ж таки бачым мы відавочна, што все ж таки, да, 4 абаронцы, 2 нападнікі, а у цэнтры сапраўды нешта можа быць падобнае якраз таки на ромб, дзе Алексей Баранов гуляе глыбей. На флангах гэта ромба, я так бачу, Зайцева і Елизаренку, а на вяршыні гэта сама ромбу можна пабачыць японца наша Коскіна Мікату. Так, усё так. Артур Лукашевич. В принципе, я бачу, што ў каментарах Крум са мной пагаджаецца, якраз таки піша, што магчыма так і ёсць. Небяспечна, але Мікіта Аўсянік першы. На мячы распачынаецца наша атака правым флангам. Артур Лукашевич з мячом. На Баранова, Баранов. Назад. Лукашевич. Зайцев. Зайцев проштовхує мяч на Коспі. Дається пропнуть мяч далі на Даню Дорожка. На Баранова, Баранов на Овсянника, Никита на левом флангу. Пас на Баранова. Баранов вертає пас, мяч на Ілю Зайцева. Елизаренко. Це буде навіть у штрафную, навес іде. Але перший на мячі. Якраз, здається, Павел Рацкевич. Якраз так, Павел Рацкевич, наш былый гулец. Все-таки он гуляє у обороне, а не по обороне. Тут порушає правила. Жорстка відавочна згуляв Мікіта. Я думаю, можна було б спокійно показати і жовту картку у такій ситуації, але пошкодував головний арбітр. Та, слухай, пакуль ёсць у нас пауза, давай яшчэ трошку так аб актуальным. Сябры, просто хочу нагадаць, што заўтра, то бок у гэтую нядзелю, таксама адбудзецца дабрачынны забег Wings for Life World Run, які арганізоўваюць у тым ліку нашы партнёры з Red Bull. Ад футбалістаў Крумкачоў забегу прымуць удзел Канстантин Куімаў, Ілля Зайцев, Вячеслав Попава. Я вам это для чого кажу, сябры, все сродкі доступных узносаў ідуць на даследаванні і дапамогуць знайсці спосабы лячэння траўмаў спіннога мозгу. Сябры, гэта таксама у тым ліку важна, таму калі што рэгіструйцеся, здаецца, кошт удзела складае
10 євро, калі не памыляюся я, і ўсе гэтыя грошы пойдуць на добрую справу, таму можаце прабегчы заўтра разам з нашай крумкай, разам з футбалістамі крумкачоў. Побачимся на стадыёне Дынама на запасным там полі, калі не памыляюся я. Все падрабязнасці знойдзеце ў соцсетках крумкачоў. Вяртаемся до футбола, Антон, што адбываецца ў нас? Косука вышли в атаку наши гульцы. На правом флангу мяч. С мячом Евгений Лизаренко. Спробует передать мяч далее на Косука. Губляя мяч. И уже в атаку идут футболисты Осиповичев. Навес у штрафную. И Тибуди удар. Не, блокуюць наши оборонцы. Евген Гордейчик это был. И мы побачим першы кутнік у выкананні Осиповичев. Ну так, давай адзначым Евгена Гордейчика, які ўжо не першы, не другі, здаецца, раз гуляе ўдала, страхуючы сваю каманду. Будзем шчырымі, чакаю я, ты і шматлікія заўзятары, што вось Женя так загуляе, стане сапраўдным аплотам у цэнтры абароны, складзе пару Янушу Ладуську, але ёсць у нас цяпер і Мікіта Кухцік, калі не памыляюся, я таксама цэнтральны абаронца па пазіцыі. Мы бачым, кутнік в складзе Осиповичева падае Павел Рацкевич. Ну, лепш бы ён, напэўна, гэтага не рабіў, бо досыць нізка пайшоў гэты мяч і лёгка яго выбіў за лінію брамы Ілля Зайцу. Але спроба нумар 2, як кажуць. Зноў Павел Рацкевич каля мяча. Ну да, яшчэ летась гэты футбаліст азначаўся голам за крумкачы якраз такі, калі не памыляўся, што? Яшчэ адзін кутнік пабачым мы. Зноў кутнік выйшаў мяч па-за межы поля. Да, сябры, калі не памыляюся я, то было ў матчы супраць Энергетыка. Прыгожую камбінацыю на апошніх хвілінах зладзілі футбалісты, якія выйшлі на замену, і тады з перадачы Косці Куімова голам адзначыўся якраз Павел Рацкевич. Уже навес. Добра гуляе кулаком Віталій Загмантович. Спрабуем прайсці ў атаку. Даніл Дорожка. Наперадзе Косука. Атрымлівае мяч. Мяч у нас. Суддзя не свісціць. Ілля Зайца па правым фланзе. Адгуляўся з Дорожка. Ножка на Баранова. Баранов на Аўсянніка. Мікіта з мячом. Чакаем навеса. Не, пас наперад на Ростислава Серага. І кутнік. Все чисто, і нават кутніка не зарабілі мы ў гэтай сітуацыі. Нават так. Хаця, калі атрымліваў мяч Мікіта Аўсяннік, мне ўжо складана пазбавіцца ад той думкі, што я сёння чакаю ад яго удар з гэтай кропкі на левым флангу каля межаў штрафной, што Мікіта павінен прыкласціся. Ну і ад Алексея Баранова таксама можам чакаць гала, як і месяц таму. Таксама вельмі добрая камбінацыя тады была, і Алексей Баранов адзначыўся. Ну што ж, мяч зноў перайшоў у цэнтр поля. Зайцаў абгуляўся з Барановым, зноў мяч у Мікіта Аўсяніка. Зайцаў. Цэнтр пас на Коска. Злева прапаноўвае сябе Мікіта Аўсянік, але Коска, відаць, не бачыць. Цягне мяч сам, і абаронцы Осиповичаў спраўляюцца з ім. А гэта ўжо небяспечная вельмі атака. На левый фланг будзе удар ідзе, але мяч трапляе ў нашых абаронцаў. Да, рикошет такі мог быць вельмі небяспечным, таму што бачылі мы, што ўжо зрэагаваў на першы удар якраз такі Віталій Загмантович. Ён быў, як кажа, ў гуляным становішчы, і калі б мяч пасля рикошета трапляў бы ў браму, то складана было б зрэагаваць на яго Віталю. А так, бачым, ужо атрымаецца чацвёрты кутнік, да, вось так. Падаўшы адзін, ужо ажно 4 настралялі, таму сябры, да, можна проста прымаць стаўкі, які тотал кутнікаў праб'юць за першы тайм футбаліста Осиповичу. І зноў Павел Рацкевич каля мяча. Ну, будзем назіраць і далей, магчыма, штатны выканаўца стандартных становішчаў Павел. Ён, в прынцыпе, ў крумкачах выконваў, наколькі я памятаю, выходзячы на замену. Так, кутнікі выконваў ён. Зноў жа нейкі пажар у нашай штрафной, але добра. Класная перадача ад Коскі. Але вельмі моцна аддаў, Даніла Дорожка не паспеў, і Іван Стош, брамнік Осиповичаў, перадае прывітанне нашаму брамніку Віталю Загмантовичу. Ну да, вельмі высока ён падняўся, насамрэч, такі, да. Магло быць небяспечна, але надзейна гуляў у гэтай сітуацыі брамнік осиповіцкай каманды. Цікава, ты агучваў стартавы склад Осиповичаў, а не было у цябе там лавы запасных, не? Што цікава, ці ёсць сёння ў заяўцы наш былы гулец Андрей Стрыжэў сёння?
Так, зараз зірнем, Олексій. Здається, була і лава запасних. Бо наколькі ведаю, да, бачу я навіну, што будзе выступаць ён у складзе гэтай каманды ў гэтым сезоне. Пакуль наши футболісты, да, спрабуюць выйсці ў атаку, але спроба аказалася настолькі неўдалай, што мяч ужо дайшоў да нашага брамніка Віталя Загмантовіча. І ўжо праз правы фланг будзем спрабаваць мы арганізаваць нешта. Ілля Зайцаў вырязае тоненька на Ростислава Серага, той прилёг на газон, атрымаўшы па нагах, але, ну, здаецца, здалося мне, што ўсё было ў рамках правил. Памылка была. Выбачаюся, шановныя сябры. Не, той склад Сіповічаў. Некі стары ты зачытаў? Так, стары, вельмі стары. І ніхто не заўважыў, нічого страшного. Давай тады наново гучым, калі ласка. Так, ведаеш, што ў жыцці галоўнае, калі зразумеў, што зрабіў памылку, калі ёсць магчымасць выправіць гэта, нічого страшного. Что, Антось, будешь агучваць? Я не разумею, чего ты чакаеш. Пауза пакуль ёсць магчымасць на тое. Пауза ёсць. Можна без імёнаў, можна просто па прозвішчах. Я думаю, ніхто так добра не ведае. Номер 33 у браме Стош, номер 7 Павел Рацкевич, номер 3 Валер Кумалагаў, номер 29 Рабешка, номер 4 Максим Жордачкін, номер 10 Максим Азаров, ён у гэтай гульні капітан. Ага. Номер 5 Александр Качергін, номер 12 Маліноўскі. Здаецца, гэта той самы Маліноўскі, які яшчэ летась гуляў за Трактор. І нас таксама пакрыўдзіў 2 галамі ў прынцыповай гульні. Это так, да слова. Так, номер 25 Артём Воронцов, номер 15 Следзь і номер 11 Мірзажонаў. Хаця і тут без стрижэў, са правым атакам развіваем атаку мы, хто ж з мячом? Ілля Зайцаў, здаецца, там на флангах. Зайцаў, так, Ілля Зайцаў. А вось гэта было падобна на пенальці, шчыра кажучы. Але не. Што ж, запасныя гульцы Сіповічаў, номер 23 брамнік Марченко. Давай пазней пра гэта, калі ласка. Бо нічым не скончылася. Это атака, дзякуй Богу. Працягнем. Номер 14 Вусуан, номер 8 Холюсев, номер 19 Мінкевич, номер 6 Дрозд, номер 17 Александр Емельянов, якраз ён сёння ў запасе, номер 31 Андрей Стрижеус, як ты і казаў, ён сёння ў заяўцы, номер 9 Максим Боровик і номер 27 Самарцаў. Все зразумела, што нічого не зразумела. Ну, в сэнсе, будзем разбірацца, цяпер уже трошку лепш, да, ведаем. У любом выпадку, калі у нас есть сёння ў трансляцыі заўзятары футбольнага клуба Сіповіч, сябры, падказвайце, дзеліцеся, можа, нейкімі цікавосткамі, фактамі пра вашых футбалістаў. Бо таксама цікава было бы такое пачытаць і агучыць эту інфармацыю для ўсіх. Да, суперфутбольнае надвор'е сёння, здаецца, градусаў так 20-22, і па адчуваннях сонечна, карце адна асалода. Закидываю штрафную. Косуке, ці будзе удар? Да, недорожка з мячом, пас на Елизаренко. Елизаренко, здаецца, вельмі далёка адпускае себе мяч. Кіта Овсяніков гуляўся з Данем Дорожкам. Елизаренко крыху откатилися назад. Дорожка! Мяч трапляе номера 5, гэта Александр Качергін. Але зноў атака наша працягваецца. Алексей Баранов. Выходзіць Азаров, удар і гол! Клас. Вось я якраз нагадаў пра гол Алексея Баранова, што чакаем вельмі гола ад Алексея Баранова. І вось, як і месяц таму ён забівае. Да, і здаецца, зноў у гульнях за Сіповіча мы забіваем за межаў штрафной. Робіцца это пэўнай завядзёнкай традыцыяй. Не Мікіта Овсянік, дык Алексей Баранов. У Алексея гэта, нагадаю, ўжо першы, не першы гол у перадсезонцы. Давай нашы нататкі з табой зірнем. Гэта ўжо не першы адназначна, гэта самы менш другі. Да, быў гол і 2 голевыя перадачы на рахунку Алексея Баранова. Такім чынам 2+2 у Алексея перадсезонцы. Ну добра, мець такую зброю у апорнай зоне, як Алексей Баранов. Спадзяюся, не прыйдзецца яму цягам сезона апускацца ніжэй у абарону, бо, як бачым, гэты футбаліст можа даць і карысць і плён у крэатыўным складніку нашай каманды. Да, сябры, адзначым, што 29-я хвіліна матча і адкрываем мы лік 1-0. Час атака Сіповічаў.
Номер 11 Мирзажонов с мячом навес у штрафную. Але добра гуляют наши оборонцы. И есть шанец выйти в атаку. Евгений Елизаренко. Нас на дальнюю дорожку. Обгулявся з Коска. Коска, але вельмі далёка. Мне на секунду падалося ведаць, што мы не крумкачы глядзім з табой, а нейкую Барселону так удала на кароткай адлегласці ўзаемадзейнічалі нашыя футбалісты. Потым ўсё ж такі яны нагадалі, што гэта крумкачы, а не Барселона, умоўна кажучы. Хаця ўсё роўна прыемна ўражанне пакідае ўзаемадзеянне, просто такую кароткую перадачку нашых футбалістаў. Такія ёсць адрэзкі там па 10-15 дакладных перадачаў запар, і гэта супер ўражвае. Мы бачым, што ў каманды Асіповічаў на полі з'явіўся Александр Емельянов. Я так разумею, пад нумаром 17, так? Пад нумаром 17, капітан і гвардзеец. І у цяперашні час лепшы бамбардзір у складзе Асіповічаў. Але, праўда, не за ўсю гісторыю. За всю гісторыю ён другі бамбардзір. Зараз побачым атаку, Зайцев навес, Серы. І што, гол Ростислава Серага, сябры. Спрацавала твоя прыкмета. Сходили по... Нясіце просто безліч свечак, каб мы на сезон запасаліся імі, і ў кожным матчы я буду ставіць за Ростислава свечку. Ладно, віншуем, сябры, ладно, жарты пакідаем у баку, а Ростислав забівае свой другі гол у перадсезонных матчах. Не памыляюся я, Антось? Так, другі. Першы бой якраз супраць Трактара. Засталося, да, дачакацца пачатку сезона, і каб прыкладна такім жа тэмпе пакінуў. Ну і нельга не адзначыць і добрую гульню Іллі Зайцева, які такую перадачу выразаў. Ну давай будзем шчырымі, добрая гульня Іллі Зайцева для нас это ўжо не навіна, бо у Зайцева колькі было 3+5 да гэтага матча па гол плюс пас, это ўжо 3+6 атрымліваецца з улікам гэтай перадачы, і ён самы выніковы менавіта па сістэме гол плюс пас, і пад гэтыя словы які ж перахоп мяча зладзіў Ілля, але перадача ўжо не атрымалася такой жа дакладнай. Давай адзначым, што, не ведаю, можа сябры прапусцілі вы гэтую навіну. Да, Януш Ладуцька капітан каманды на сезон, але адным з памочнікаў капітана, да, будзе Ілля Зайцев у тым ліку. Так, Ілля Зайцев. Хто другі, я, правда, нешта не прыгадаю, вылецеў з галавы, падкажыце, ці, можа, ты памятаеш, Антось? Не, на жаль. І ў цябе таксама, ну добра, нічого, у нас ёсць гледачы трансляцыі, я памятаю, што Крум нам хутка падкажа. В комментариях подкажут нам. Да, бо я ў любом выпадку рады за Іллю Зайцева, што вось такая адказнасць. Зноў жа Ілля Зайцев адпрацаваў абароне, пас на дорожку. Лёшу Баранова і зноў Ростислав Серы. Справа прапануецца Даніла Дорожка, але слаба прайшла перадача. Не, здаецца, праблема не ў тым, што слаба, праблема ў недакладнасці гэтай перадачы была, перадусім. Слаба і недакладна. Прабачце, за каламбур не атрымалася паса на дорожку, як у гульні з Трактарам. Мог і сам працягваць. Проста ведаем мы перадусім Ростислава як асістэнт, і нагадаем, што у першым коле мінулага сезону ён якраз такі вызначыўся як найлепшы асістэнт нашай каманды з 4 галевымі перадачамі за першае кола. Таму зараз і чакаю ад яго дакладнай перадачы. Зараз навес, але не дабіраецца да мяча Александр Емельянов. Усё спакойна у браме Крумкачоў, і Віталь Загмантович будзе выконваць вольны удар ад брамы. Ну і давай адзначым, што не вельмі камфортна будзе гуляць у першым тайме Віталю Загмантовичу, бо наўпрост яму ў вочы свеціць яркае, такое паліўнае травеньскае сонца, і гэта стварае пэўны дыскамфорт. Можа, які брылёк не зашкодзіла б апрануць Віталю, але, спадзяюся, не будзе замінаць яму ў сонца і не стане ні ў якім разе прычынай галоў у нашу браму. Што ж, парушае правіла Ростислав Серы. Вось, Крум, дзякуй табе шчыры чалавече. Падказвае, што Лунько яшчэ адзін віцэ-капітан, як жа такое можна было забыцца. Может, мы Сергея на полі-то і не бачылі. Таму трошку... Так, і ў запасе яго таксама няма. Да, ну это наша такая секретная зброя на сезон, спадзяюся, набере форму Сергей і будзе класці гол за голам у складзе нашай каманды. Я ў гэтым амаль не сумняюся. Перадача Аўсяніка. Заклікаюць на удар футбалістаў Асіповічаў. Мясцовыя заўзятары, якія таксама тут маюцца. Што ж, парушае правілы гулец Асіповіча нумар 10, это Максім Азараў. І
Да, чоловік, який починав матч з капітанської пов'язки, але вона поспіхово перекочувала на руку. Александра Емельянова, номер 17-го. Кажется, правного капітана Осиповича. Ну що, сябри, 35 хвилин уже ми відгуляли, ось так хутенько пробігли вони, вже тільки 10 хвилин засталося до перепинку, і коли хвилин, не пам'ятаю, 10-15 тому сказав би, що досить ровна гульня у нас, то так, ну ось більш остро, звісно, денничають опошні хвилини футболісти нашої команди. Зайцев. Зайцев. Кому пас віддавав? Не розібралися. Ростислав Серий, Данила Дорожко. Ну і звернув я увагу після цієї передачі на лаву запасних крумкачів. Бачу, що да, Сергій Козяк активно жестикулював, я так розумію, на адрес Іллі Зайцева. Нешта йому не сподобалося в цій передачі. Ну, я думаю, безадресність цієї передачі передусім. Так, ну а раз уже нагадали про запасних Осиповичів, то треба нагадати і про футболістів нашої команди, які можуть вести у гульню. Ну давай, да, є у нас запасний брамник Так, на угол сьогодні. Номер 19 брамник Кирилл Хоміч, гульці у полі номер 8 Арсень Стариков, номер 17 Олексій Яузрезов, номер 44 Константин Куимов, номер 77 Вячеслав Попава, номер 83 Тимофей Мельник і номер 96 Микита Кухцик. Так, а пробачу, так, Вані Коленського сьогодні немає, так бачу, Ні, да? Вані Коленського сьогодні нема. Угу. Шкода, хотілося побачити його у тим ліку на полі, бо, здається, 2 голами він так само відзначився в минулий матч. Так. І на його ми так само розлічуємо в цьому сезоні, як і на любого іншого футболіста нашої команди. Ну що? Олександр Ємельянов, коли наше штрафне, але нічим, на жаль, ця атака не скінчилася. На жаль, для Осиповича, наразі для нас. Ну, атака ще не скончилася, бо аут будуть виконувати футболісти цієї команди. Можливо, чекає нас далекий закид у штрафную, так Від воно і Павла є. Рацкевича, до речі. До речі, атака від Павла Рацкевича. Але розбирається з гэтым футболіста Крумкачов. Але атака Осиповича буде протягуватися. Закид у штрафную. Номер 12 Малиновський з м'ячом. І добре, вельми добре гуляє Віталій Загмантович. Є шанс розпочати нашу атаку. Закидує на Ростислава Серого. Серый откидає на Овсянника. Овсянник недокладно. У нас на Мирзажона удар и мимо брамы. Даровал у нас Мирзажонов. Не, ну давай будем щирыми, мяч стелился так по газоне, и здавалося, что Виталий Захмантович все контролировал в этой ситуации, коли что отвел бы погрозу от нашей Суддя брамы. показывает, что кутник будет. Докрануўся Віталій Загмантович до гэтага мяча, дацягнуўся. Ну, это мы уже не зведаем, может, сябры не ведаюць, ці будуць у нас сёння паўторы ў трансляцыі, можете перагледзець гэты момант і падказаць, калі да, кажуць, што павінны быць паўторы, і здаецца ўжо які пяты кутнік, калі не памыляюся я, мы з вами Пяты. назіраем, да, безліч сёння стандартных становішчаў. Ходит Загмантович и порушают правила футболиста Осиповича. Кажуть, фол у атаці. Віталій Загмантович спокойно. Да, сябры, разумею, што пакуль ідзе матч, трошки складана пісаць каментары, але на перапынак вам такая задачка, каму не цяжка, калі хто мае сваё меркаванне. Як думаеце, які фармат ад другой лігі нас па выніку чакае? Што мы з вами пачуем у панядзелак? Як вы думаеце, будуць нейкія зоны, не зоны, аб'яднаюць 2 чэмпіянаты, не будзе ніводнага чэмпіяната? Падзяліцеся сваімі ўражаннямі, бо цікава, якія канспіралагічныя тэорыі ёсць у вашай галаве, у тым ліку цікава будзе пачытаць. Да, апошнія хвіліны падпрыціснулі нас футбалісты Осиповичаў і Павел Рацкевич. Бачна, што матываваны гэты сёння футбаліст паказаць сябе ў найлепшым свеце. Можа, ведаеш, хоча вярнуцца ў Крумкачы, даказаць Сергею Козяку, што варта ён абараняць колеры нашай каманды. Бо неяк у мінулым сезоне пасля першага кола ён так таемна знік са складу каманды, здаецца, на Кубку Мінскай вобласці гуляў нешта такое. Калі не памыляюся я, ну, зноў жа вы можете заўжды выправіць. О, сука, як добра згуляў. Пас на Дорожку Данила, пас на Зайцева. Штурховый мяч далей на Даню Дорожку. Даня.
Ас на Елізаренка на Серага. Ростик удар. Артура Лукашевича. 100 ратує, нема нікого на добиванні. Ну, удар об'єктивно такий слабоватий отримався, але на підборі мог опинутися футболіст нашої команди, але так не сталося. Але опинився атака Осиповича, Мірзажонов. Тягне м'яч далей. Але Євген Гордейчик у падінні. Ратує ситуацію Коски. Порушають правила футболіста Осиповича. Нечто Олександр Качергін виказує номеру 10-му Максиму Азарову. Не нечто, питає, чого ж ти спиш і далі нечто таке не зовсім цензурне. Ну, слухай, відовочно, да, є непорозуміння у складі футболістів якраз таки. Бач, позбавившись капітанської пов'язки, позбавився, мусить, і авторитету 10-й номер Осиповичу. А тим часом Микита Овсянник на лівому флангу розвиває одну з опошніх атак нашої команди у гэтым таймі. Да, відовочно подобається мені сьогодні гульня нашої команди, але ось під гэта моє слово якраз таки певне непорозуміння. Няма вось гэтай хіміі ў гэтай сітуацыі. На правым флангу Крумкачоў і Осипович пераходзяць ужо ў сваю атаку. Павел Рацкевич. Мяч на левый фланг. Мірзажонов, супрацягуе Євген Гордейчик. У левом подкате. И что, и порушая правила наш 16 номер супраць нападника Осиповича. Судья лечит, что мяч вышел за боковую. Аут. Что, Антош, пакуль не шкадуешь, что мы с тобой не ў Віцебску не назіраем матч другой лігі? Ну, пакуль не шкадую. Я шчыра кажучы, шкадую. Мне не хапае вось гэта драйву, этой эмоцыі, каб змагацца за 3 пункты, за турнірнае становішча, бо ну вось гэта відавочна бракуе ў таварыскіх матчах. Я не ведаю, шчыра кажучы, дзе шукаюць матывацыю футбалісты, бо гэта відавочная праблема для мяне. І калі так зацягваць далей, то ўжо неўзабаве сапраўды будзе пауза. У першай лізе будзе магчымасць дазаявіць футбалістаў, і некаторыя футбалісты будуць спрабаваць ісці прагляд у каманды вышэй. Зайцев на дорожку. Даня наперед на Косака. Косака далее проштурхована на Елизаренку. Євген навешивает. Удар Зайцева. Не подстроился, на жаль, под мяч. Шиля и Иван Стош начинает атаку своей команды. За центром. Порушают правила наши гульцы. Спробують хутко увести футболиста Осиповича в мяч у гульню, але судья показывает только по свистку. Пострел и добро гуляє Віталій Загмантович. Ой, только я на секунду. Завзятарам Осиповичу здається, що гэта пенальти, але суддя так не лічить. Розпочинається наша атака. А тут уже порушає правила номер 5 Осиповича Олександр Качергін на нашем Іллі Зайцеві. Да, Антос, я думаю, мусить другі тайм будеш ти один з неким іншим коментувати, тому що я вже так трошку гляжу на трансляцію, бачу лік 0-2, я думаю, откуль другі? Що в моїй пам'яті тільки гол Баранова був, да, забувся я вже зовсім про те, що Серий, да. Може, вже сонце сапраўды мне напекло в голову, треба сябры, да, берегчы сябе, а тым часам той же Баранов, хочется мне яго Бэра назваць, як называць яго партнёры по камандзе. Тягне мяч далей, дае на Коски налево на Овсянника, бочки, потому что уже отсюль будет спрабаваць біць Овсянник, такі замах просто на 1000 быў ад Овсянника, але это перавод направо. Елизаренко попускае мяч. Это был, здаецца, Ілля Зайцев, Даня дорожка не змог за мячом и розпочинает Осипович свою атаку. По новой себе номер 17 Александр Емельянов, але ідзе пас на Максима Азарова. Долетая, спробуя рятовать ситуацию Александр Емельянов, капитан, але выбивая мяч за боковую. А вот будут кидать футболисты нашей команды. Это Микита Овсянник на Баранова, Баранов на Гордейчика, Євген спокойно с мячом. Мишанин спокойно распочинает нашу атаку, Елизаренко. Ну, это, вероятно, будет уже опошняя атака в тайме, бо гляжу на годинник, 45-я хвилина, там уже не так давно стартовала.
ёсць магчымасць акругліць гэты лік да 3 мячоў і зрабіць сваю перавагу яшчэ больш упэўненай. Хаця шансы на гэта даўно ўжо былі, давай будзем шчырымі. Зайцева на Баранова, Баранов на Ростислава Серага. Что будет робить Ростислав? Ці будзе навес у штрафную, Ростик. Заходит у штрафную, пас на Алексея Баранова, Баранов. Пас на Зайцева, Зайцев перевод направо на Елизаренко. Снова на Зайцева, Зайцев удар. Такая мяч оборонцев. Вырашыў не чакаць заканчэння гэтай атакі, надакучыла ўжо галоўнаму назіраць за гэтым відовішчам. І сябры, што, свісток на перапынак, адгулялі першы тайм, давайте прыгадаем лік 2-0, галамі адзначыліся, як мы ўжо прыгадалі, Алексей Баранаў і... Ростислав Серы. Да. Сябры, сыходзім на перапынак, адпачуваем. Нагадаю, калі ёсць у вас думкі наконт таго, у якім жа фармаце будзе другая ліга, што мы пачуем у панядзелак, падзяліцеся ў каментарах, пачытаем пасля перапынку, а цяпер адпачуваем. Цяпер адпачнем.
Можна? Що би без вратаря починає? Што ж, шановныя сябры, вяртаемся ў горад Асіповіч на стадыён «Лакаматыў» на другі тайм таварыскай гульні паміж футбольным клубам Асіповічы і футбольным клубам Крумкачы. Нагадаю, лік пасля першай паловы гульні 2-0 на карысць футбольнага клуба Крумкачы. Галамі ў складзе нашай каманды адзначыліся Алексей Баранов і Ростислав Серый. Што ж, пачынаем гульню, вітаем. Пачынаецца атака Асіповіча. Да, Антось, давай нагадаем, што гэты матч для вас каментую я, Алексей Присевич, і Антось Вакульчык. Да, спадзяюся, апошні заключны таварыскі матч у Крумкачоў гэтай перадсезонцы, але ну наўрад ці не веру я, што мы ў наступныя выходныя ўжо распачнем чэмпіянат у другой лізе, але всяляка можа быць. Да, сябры, прасіў я вас у каментарях трошку паразважаць на тэму таго, у якім фармаце будзе адбывацца другая ліга. Давайте зазірнем, што ж там у нас з'явілася. Ну, Илья нам подсказывает чисто одна группа и не заморачиваться и сделать жеребьевку 3-0. Ну, насамрэч, прыкладна такие же самые думки у меня были, что да, можно собрать все те команды, которые готовы стартовать у другой лизе и паспрабаваць згуляць менавіта таким поменьшаным, скарочаным складам, там, не ведаю, з команд 10, калі столькі наберэцца. Зразумела, што ў такім выпадку вырастуць выдаткі на дарогу, там, на лагістыку, вось гэта ўсё, да? Ой, але я думаю, калі Федэрацыя футбола зацікаўлена ў правядзенні чэмпіяната свайго, то яна можа кампенсаваць у нейкай ступені гэтыя выдаткі. Это просто мае разважанні такія абстрактнага кшталту. Наколькі можам мы бачыць, адбылася замена ў стане нашага клуба. Не бачым мы на полі Мікіту. На полі, бачым, з'явіўся нумар 83 Тимофей Мельнік. Да, по позіції, я так розумію, Мікіта Овсяніка мусить Мікіта Овсяніка, так. Не бачым яго на полі. Хаця не, Мікіта Овсянік дзейнічае на сваім флангу замест нумара 89-го Артура Лукашевича на правым флангам. Мікіта Овсянік на сваім левым флангу. Ну да, все, маєш рацію, розібралися. Це єдина заміна в нашому складі, бо я так бачу, Даніла Дорожки немає на полі. Хто ж замість його там бігає? Ось я бачу 77-й. Слава Попава. Вячеслав Попава вийшов на поле замість Даніли Дорожки. Ну да, у Попави, калі не памыляюся, 2+3 у гэтай перадсезонцы. Так само адзін з выніковых футбалістаў, але ну, гульня з Чэрвенем, з Коласам, з Чэрвеня у яго, ну, напэўна, трошку не задалася, можна так пра гэта казаць, бо меў магчымасці, але трошку не пашанцавала яму у некаторых сітуацыях. Сёння зычым поспеху. Хацелася пабачыць выніковыя дзеянні ў выкананні гэтага футбаліста. І давай адзначым, калі папярэдні матч з Асіповічамі мы гулялі, 2 галы прыляцелі ў другім тайме, да, даціснулі тады нашы футбалісты асіповічскіх. Ось, то сёння ўжо ў першым тайме мы побачили 2 галы. Чакаем, можа яшчэ 2 галы побачым у тайме другім. І свежыя футбалісты здолеюць адзначыцца галевымі дзеяннямі. Што ж, мы бачым, атака Асіповіча ідзе правым флангам. Навес у штрафну, але добра гуляе Януш Ладуцька, але зноў футбалістаў Асіповічаў. І да, я шукаю на полі, хочацца пабачыць 8-ку Сені Старікова. І просто по адчуваннях таксама Сеня Старіков вунь на полі па левым флангу бегае. Калі не памыляюся, я цяпер засталося разабрацца замест каго я наступіў гульню. Гэта мог быць Зайцаў или Заленка, але іх я бачу на полі, да. Давай, Антось, разбирацца. Ладно, напэўна, Серага няма на полі, так? Так. Да, Ростислава я не бачу на полі. Замест Ростислава Серага вышел на поле Арсень Стариков. Так, яшчэ нам падказваюць, але трэба праверыць, справдзіць эту інфармацыю, што і Гардзейчыка няма на полі. Так, і замест яго на полі нумар 96 Мікіта Кухцік. Ой, карацей, атрымліваецца, што ў нас ажно 4 замены, да? Калі не памыляюся, я хоць і з матэматыкай не моцна сябрую, але атрымліваецца ажно 4 замены. І я так бачу Кіріла Хоміча ў кіпе, мяркую, і Кіріла мы побачым цягам другого тайма, пакуль ён яшчэ не на полі. Што ж, зараз атака Асіповіча. Мы бачым, на полі з'явіўся нумар 31 Асіповіча, это Андрэй Стражэус.
Ого, да, азначаўся галамі ён і за нашу каманду ў мінулым 14. сезоне. 14 нумар Вусуан спрабаваў прарвацца ў штрафную, але нічога не адбылося. Нічога не атрымалася ў в'етнамскага футбаліста Асіповіча. І парушаюць правілы футбалісты. Ого, распавядзі, што такое в'етнамскі футбаліст? Да, чуў я пра нешта такое. Што за прозвішча? Вусуан, нумар 14. Сапраўдны в'етнамец, так, да. Цікавы азіацкі дэсант, я так разумею, Осіповічу быў у мінулым сезоне, цяпер трошку і нам перапала, так бы мовіць. Парушае правілы капітан Асіповічаў Александр Емельянов на нашым Арсені Старкове. Чакаеш ад Арсеня сёння чырвоную картку? Ці думаеш, сёння больш галантна і ахайна ён се будзе паводзіць на газоне? Я перш за ўсё ад яго гол чакаю, Лёша. І не толькі я адзін. Заўзятары нашы таксама чакаюць гол Арсеня Старкова. Ну так, гол за межу штрафной мы сёння пабачылі, але ведаем, што і Арсень, з'явіўшыся на полі, можа таксама здалёк пагражаць суперніку. Вось у простай сітуацыі нешта незразумелае зладзіў і Евген Елізаренко. Ну сам таго трошку не зразумеў, мусіць трошку страціў канцэнтрацыю на секунды. Да, і давай адзначым цяпер, што ў другім тайме ўжо трошку складаней будзе якраз такі брамнік Осіповічу. Там, я так разумею, замены не адбылося, наколькі памятаю. Это Стош. Так, да? Іван Стош. Цяпер сонца будзе Номер свяціць ужо ў 33. ягоныя вочы. І спадзяёмся, што гэта ўжо будзе на карысць якраз такі нашай каманды. Бэра аддае направа, там свеженькі Тимофей Мельнік. Праходзіць пас на Ілю Зайцева. Ілля цягне мяч у штрафную. Пас, удар. Это Арсеня Старкова якраз. Гале. Ну, это наша патаемная зброя такая. Да? Сеня можа добра прыкласціся здалёк і упэўнены, што цягам сезона ён неаднойчы гэта зробіць. Так, вельмі добра. Мы паспелі пачуць, ведае рускую мову в'етнамскі нападнік. Нечым не задаволены. Да, і мусіць у нас мяч вылецеў ажно за межы якраз такі таго блакітнага плота, як вы бачыце, сябры, і ўжо Андрей Зігмантович вяртае рэзервны мяч якраз такі на броўку, каб не было ў нас вялікіх правісанняў і пауз у гульні. Што, сябры, зазірну я ў каментары пад трансляцыі, да, там толькі Крум нам падказвае пра замены, якія адбыліся. Дзякую, здаецца, калектыўна разабраліся і вы, і мы. Стрыжэус вырезае налево на девятку Осіповіча. І што, пенальці? Гэта пенальці. І што, 96-й это Тимофей Мельнік, я так разумею, да? 96-й гэта Мікіта Кухцік. А, Мікіта Кухцік, прабачце, сябры. Сігналізуе пра то, што парушэнне было за межамі штрафной, але все ж таки пенальці мы з вами побачым. Ну, складана, да, камеры на квадракоптере у нас няма, каб паглядзець паўтор там зверху. Што ж, побачым пенальці. Але калі будуць паўторы ў трансляцыі, сябры, падкажыце, можа пабачыце вы, дзе было парушэнне правілаў. Каля мяча нумар 17 Александр Емельянов. Удар. Докладны капітан Асіповіча. Это тое, што называюць паненкай, так? Было зараз у выкананні капітана Асіповіча, такі, да, клюнуў пад мяч якраз такі 17 нумар Асіповіча і скарачае перавагу свае каманды ў гэты матч. Інтрыга вяртаецца у наш з вами матч, і лік 1-2 ўжо на якой хвіліне робіцца. На 53-й, зноў толькі 8 хвілін мінула ў другім тайме. Мы, ведаеш, з табой разважалі, ці змогуць крумкачы двойчы забіць у гэтым другім тайме, а якраз такі на ўсё адбылося наадварот, хаця нічого так не прадвяшчала, што Асіповіч адзначыцца галявым дзеяннем, і вось на роўным месцы атрымалі мы пенальці, як мне здалося. Разгортваецца наша атака. Флангом пас на Ілю Зайцева. Ілля Зайцев захоўвае мяч, дае на Тимофея Мельніка, але все ж добираецца наш абаронца до мяча. Дайся Зайцев, Елизаренко зноў на Зайцева. Што будзе? Будзе навес, не навес, пас на Баранова. Баранов обгуляўся з Елизаренко, зноў Баранов, пас на Старыкова. На левый фланг, прострел, ну слаба попава. Слава крыху не попава, як кажуць, выбачайце за каламбур. Зваліўся мяч з нагі ў нашага 77-го нумара. І вольны удар. Выканае брамнік Асіповіча Іван Стош.
Затиснули наши футболисты Осиповича в свой штрафной. Але мяч у іх. Прессинг. З мячом слабо попала. На Евгения Елизаренко. Удар мимо брамы. Ну да, не атрымаўся відавочна удар у наша футбаліста. Можа ён прабіць нашмат больш дакладна і моцна. Але, ў прынцыпе, таксама, да, давай прыгадаем, што Елизаренко ў мінулым сезоне, да, абараняў колеры Осиповича. Сябры, калі толькі недавно вы далучыліся да этой трансляцыі, то можам прыгадаць і такі факт. Але пакуль разгортваецца атака Осиповича, Микита Овсянник надзейна. Трошку нават незвыкла, мне здаецца, часам можа памыліцца Микита Овсянник, але тут згуляў надзейна. Але ўсё ж такі не вывелі мы мяч у сваю атаку, а мусім все яшчэ абараняцца. І што, Коскі? Это рэдкая магчымасць, калі Коскі мог згуляць удала, надзейна на другім паверсе, але трошку да мяча не дацягнуўся. І мусім зноў абараняцца, ўжо такі мусіць трэці тэмп атакі Осиповича з вамі назіраць. Януш Ладуцька. Сцеліцца ў падкаце Александр Емельянов. І мяч на карысць Осиповича. Хутка ўвялі яго. І вельмі небяспечна. Да, я думаю, трэба акуратна, хайна гуляць каля свае штрафной, бо бачым, арбітр сёння не цураецца ставіць пенальці ў такіх вось кантактных сітуацыях. Хаця відавочна, давай будзем шчырымі, парушэнне правіл той сітуацыі было. Адзінае пытанне, якое ў нас узнікала, это ці было это ў межах штрафной, ці ўсё ж такі па-за межамі штрафной пляцоўкі. А зараз будзем назіраць аут ад Осиповича, і, здаецца, зноў жа, не самай складанай сітуацыі зарабляе кутнік Микита Кухцік. Що, правильно кажу я? Так, Микита Кухцік. І зноў жа ідзе падаваць гэты кутнік Павел Рацкевич. Нумар 7 Осиповичаў. Зноў жа наш асістэнт нашай трансляцыі, назовем яго так, Крум, у каментарях падказвае, што з камеры, што мы видим, не было пенальці, быў штрафны. Ну і мне інтуітыўна так падалося, але я асоба зацікаўленая, таму сябры. Ну ладно, таварыскі матч, не так гэта важна. Будзем лічыць, што это для адраджэння інтрыгі было зроблена галоўным арбітрам, каб нам цікавей было назіраць гэты матч. Пострел от 14-го номера Вусуана. Не разобраліся наши оборонцы. Коскі, ведаеш, по старой памяці падумаў, што гуляе за Осипович. Мяч на Зайцева, 2-1 выходзяць наши футболисты. Там себе слава попала. Лепш трэба было на нашу, не толькі наш позірк, аддаць мяч далей на Евгена Елизаренку. Перад Женем было больш прасторы, але мяч у наших. Да, не скарысталіся відавочнай магчымасцю вярнуць статус-кво, то бок аднавіць разніцу ў 2 галы нашыя футбалісты, але ж атака працягваецца, як ты правильно кажаш. І Баранаў на Арсеня Старыкова, Арсень, рикошет. І гэта ўжо наш кутнік. Микита Овсянник ідзе падаваць. Сказаць, засумавалі мы ўжо па кутніках з боку нашай каманды. Але сітуацыя, як у першым тайме, спачатку кутнік з левай паловы поля, а пасля з правай. Да, калі трапіць гэты момант у трансляцыю, то зараз на гэтым блакітным плоце наўпрост насупраць нас нехта з футбалістаў, я так разумею, Осиповичаў, да, палез за мячом, які вылецеў за межы поля. Да, вось такі ён атмасферны беларускі мінорны футбол, здаецца, дзе ты такое пабачыш на Уэмблі, на Барысаў-арене. Аж навес. Гуляе на выхадзе Стош, удар Старыкова. Яшчэ адзін чарговы кутнік. Класна прыклаўся Сеня, давай будзем шчырымі. Прыгожа было і па траекторыі палёту мяча, але брамнік згуляў вышэй за нашыя магчымыя проста пахвалы. Што ж, спроба нумар 2. Зноў каля мяча Микита Овсянник. Падача. І зноў жа добра гуляе Іван Стош. Не даюць яму хутка ўвесці мяч. Елизаренко по старой памяти правакаваў брамніка Осиповича в этой ситуации, не даваў яму хутка ўвесці мяч у гульню, но можна спісаць гэта якраз таки на досвед Евгена Елизаренки. Не хацеў ён даць магчымасць стварыць хуткую контратаку, як мне здалося. Побачыў я ўжо зблізу якраз таки в'етнамскага легіянера, да, сапраўды не падманвае мяне зварок, не хлусіш ты, Антоль, сапраўды такі персонаж ёсць у Осиповичах. Простелый Виталь Загмантович спокойно гуляя.
Спокойно забирая мяч у руки. Разгуляли с Барановым. Алексей на Тимофея Мельника. Тимофей вертая назад на Микиту Кухтика. Микита знову обгулявся з Загмантовичем. Ну, лічучи, що на 60-та хвилина вже на годиннику, скажу щиро, чекаю я з'явлення Кирила Хоміча. Я думаю, саме час уже випускати резервового нашого Абрамніка, дати йому відчути себе у гэтай гульні, але пакуль атака Осіповіча. Да, здаецца, выціснулі максімум, мажлівы максімум з гэтай сітуацыі, зарабіўшы кутнік футбаліста Осіповічаў. І што, я ўжо збіўся з падлікаў, у першым тайме кутнікаў 5 накідалі нам Осіповіч, і зараз, здаецца, это толькі першы, калі не памыляюся, я кутніку ў другім тайме. Не, другі, першы уже? Другі. Ну, бач, сёння я той каментатор, якому припекло ў галаву, які трошку губляе тое, што ў нас адбываецца на полі. Паназіраем, хто ж будзе першым на мячы. Павел Рацкевич падае. Здаецца, Баранов выносіць гэты мяч за межы штрафной галавою. І што, разбяруцца футбалісты Осіповіча ці створаць нам патэнцыйную магчымасць для контратакі? Парушае правілы наш гулец. Здаецца, гэта быў Слава Папава. Голову напеку, шапкой. Да, сябры, не ведаю, наколькі ўдала працуюць нашы мікрафоны. Магчыма, вы чуеце, што да, ёсць каментары такого кшталту, што і суддзю ў галаву напякло. Сапраўды, трошку незразумелае было свісток і парушэнне правіл на карысць Осіповіча, хаця маглі мы збегаць у сваю контратаку проста на роўным месцы. Ну, Соніка тут сапраўды гарачая, таму, магчыма, і не памыляліся. Што? Елизаренко на Попаву, да, той подключае. Да ладно, про это позднее, бо зноў жа з мячом Елизаренко. І што, змагаецца адзін супраць двух на левым флангу. І мы побачили і гэта. Свісток на нашу карысць. Хто ж пойдзе выконваць, сябры? Я думаю, вы здагадваецеся, тут варыянтаў насамрэч не шмат, хаця ўлічваючы, што Сеня Старыкаў з'явіўся на полі, можа і ён выканаць стандартнае становішча ў складзе нашай каманды, але ж там Мікіта Аўсяннік. Ведаеш, такая мудрагелістая пазіцыя, што можна і закруціць, в прынцыпе, мяч у браму. Так, суддзя паказвае падаваць па свістку. В сценцы двое гульцоў. Всяго толькі двое, бо, здаецца, можна было і больш Мікіта навес. І гуляюць абаронцы Осіповічаў. І ўжо кутнікам на кутнік Осіповічаў адказвае мы. Бедны Мікіта Аўсяннік ужо з лева фланга будзе адольваць свае там метраў 100. Злева, да, як падказваюць, на правы фланг, каб выканаць ужо чарговы кутнік у нашай каманды. Скажу шчыра, няма ў нас статыстыкі, хто там лідар па гэтым паказніку, але, здаецца, Осіповічы добра настралялі кутнікаў яшчэ ў першым тайме. Ну што, паназіраем, чую галаву зараз знойдзе мяч, ці нейкі розыгрыш нас чакае? Не, падача. Мяч у нашых, удар. Ну, Косуке. Галец нашага японскага нападніка, але суддзя лічыць, што ўсё чыста і спрабуюць сысці Осіповіча ў сваю атаку. Так, не дабіраецца да мяча Александр Емельянов, і зноў жа атака наша. Сень Старыкаў пас на Елизаренку. Недакладна. Да, в черговый раз паўторюся, що прелесть таких вось матчаў, якія мы з тобой каментуем, назіраем, што настолькі хутка мяч мяняе сваіх гаспадароў, што ты нават не паспяваеш гэта сама каментаваць. Ну што, мяч на Папаву, вось амаль, да. Даляцеў гэты мяч, але ўсё ж такі з мячом наш футбаліст. І што, паказваць трэба ўздымацца ў гэтай сітуацыі. Ну, я так разумею, пенальці на карысць Крумкачоў мы сёння не пабачым. Хаця безліч такіх удараў ўжо выканалі нашы футбалісты ў перадсезонцы. Я ўжо баюся збіцца з падлікаў, колькі такіх было, можа 3-4 на маёй памяці. Хаця, можа, і памыляюся, я сябры выпраўляйце, калі што. Цікава было б, каб вы там, Крум, цябе прашу ў тым ліку падлічылі колькасць пенальці, якія наша каманда выканала ў гэтых перадсезонных матчах. Бо ў тым сезоне шмат мы наглядзеліся якраз такі удараў з 11-метровай адзнакі. Памятаеце, вы набліжалі серію ў фінале супраць Партызана і перастрэлку з трактарам супервідовішчную. І цягам сезона Януш, мне здаецца, 7 пенальці выканаў, толькі Януш. Былі і Андрей Стрыжеус, і Ростислав Серы. Красей Крумкачы і пенальці, да, это частая гісторыя. Ладно, вяртаемся да сённяшняга нашага матча. Што ў нас там адбываецца? Атака Осіповічаў, Вусуан кідае ўперад абаронцу
абаронцу Осіповича, номер 4, гэта Максим Жортачкін. Это мяч на Стрыжеуса, Андрей Стрыжеус, стары знаёмы наш, зараз з мячом. Ну, про Стрижевса давай скажем то, что, здаецца, ён выхаванцы, не выхаванцы. Крумкачоў за дубль Крумкачоў ён, да, выступаў, мне здаецца, ў часы выступлення ў Крумкачоў у вышэйшай лізе. Вось, да, прыгадаў я, здаецца, такі досвед у яго быў. Так, у 2017, здаецца, годзе ён гуляў за дублюючы склад нашай каманды. Точно. Што просіць паўтарыць ты удар галоўны арбітр Андрэя Стрыжеуса, шукае той адрасата, але ведаеш, да, замест того, каб развіваць атаку наперад, дае перадачку назад. Ну што, паспрабуйце такі заход футбаліста Осіповича, але ні да чаго это не прыводзіць. З мячом хто? Елізаренко на левым флангу мусіць быць, а дае недакладную ж перадачу, на вялікі жаль, і сам жа спрабуе адваяваць гэты мяч, робіць гэта паспяхова. З мячом хто? По пазіцыі мусіць быць Мікіта Аўсяннік, на Віталя Зігмантовіча, ўжо мусіць на супрацьлеглы фланг будзем зараз пераводзіць эту атаку. Не, працягваем упарта ісці праз лева. Правый фланг вольны. Никита Кухцик, пас на Тимофея Мельника. Мельник. Да, я Мельника без нумара лёгка прыняў бы за Зайцева, але якраз такі з мячом зараз Ілля Зайцев, і без парушэння правілаў з ім змагаецца абаронца Осіповичаў. І яшчэ адзін кутнік пабачым мы з вами. Да, паназіраем зараз за выкананнем кутніка і трошку звярнуся ў каментары, хаця я так бачу, няма мяча у Мікіты Аўсянніка, наколькі разумею я. Хотя пишут нам, что Зайцев мастер по зарабатыванию пенальти, поэтому их так много и было в прошлом сезоне. В этом будет еще больше. И кажуть, ваши словы, да Богу мы только за. Насамрэч люблю назіраць да пенальти, это завжди, ну да, лотерея, але завжди это така напруга. Поназираем за кутником. Микита Аўсянік, подача. И абаронца Осіповича выносит мяч. Тимофей Мельник. Да, з падбора не атрымалася зрабіць нешта цікавае ў выглядзе удара здалёк. Алексей Баранов, пас на Косука. Что спробовал рабіць наш японский нападник. Видать, закидывали. Ну что, это пахне контратака Осіповича. Пакуль колькасная перавага на баку Крумкачоў, але это ні аб чым не сведчыць. Можа, зараз якасна скарыстаюцца сваёй магчымасцю, але ж не адна недакладная перадача, і ўжо Віталь Зігмантовіч забірае мяч у свае надзейныя рукі, каб хуценька вярнуць яго ў гульню. Да, былі ў першых матчах Віталя Зігмантовіча, у мяне да яго пэўнае пытанне, не ўпэўнена, часам недакладна нагамі гуляў гэты наш брамнік, але ну, па апошніх матчах няма чагосьці такого резка, каб сказаць на ягоны адрес. Ці можа у цябе, Антос, ёсць нейкая там незадавольнасць ягонымі дзеяннямі? Здаецца, добрае ўражанне пакідае пакуль ён. Так, вельмі добрае ўражанне, пакуль траўмаваны наш другі брамнік Алексей Дашкевич, Зігмантович. Віталь Зігмантович вельмі добра. Ну і давай адзначым то, як голасам, да, узаемадзейнічае гэты футбаліст. Ладно, пакуль в'етнамскі легіянер з мячом, давай трошку перапынем эту размову, можа нешта атрымаецца Осіповичу. Так, Суанву зайшоў у штрафную, але звальваецца мяч з нагі ў нумара 9, гэта, здаецца, Максим Боровик. І што, бачым? Мусіць, замена будзе адбыцца зараз. Я так па антрапаметрыі бачу, што это Евген Гардзейчык мусіць зараз вяртацца на поле. Так, вяртаецца Евген Гардзейчык, здаецца, замест Януша Ладуцькі. Побач з ім яшчэ нейкі футбаліст, здаецца, так здалёк на Данілу Дорожку падобны. Гэта Даніла замест Косука. А Гардзейчык мяняе Януша Ладуцьку. Разабраліся, карацей, цэнтральныя абаронцы замянілі аднаго, а Даніл Дорожка сапраўды замест Коскі. І мусіць будзе гуляць у цэнтры нападзення, я так разумею, да? Так, на пазіцыі Коска. Нас надвор'е не спужае! Нас надвор'е не спужае! Цікава ще, на чию руку перекочувала капітанська пов'язка, повинна бути на руці Іллі Зайцева, коли нічого не помиляю, нічого не бликаю я. Баранов, здається, змістився на лінію оборони. Да ні, здається, пакуль рано робити таку виснову, все ж таки центральний оборонца замінив центрального, все повинно бути без змену. Ну, хоча поназираємо на більш довгим адреску.
Просто вернуўся. Што ж, Стрыжэус. Да, апошні я змагаўся трошку з гэты мяч, але трошку не хапіла яму, каб перахапіць вось гэтую такую цікавую перадачу. Трошку неудалую з боку футбаліста Осіповіча, і такім чынам мяч яшчэ за бела-зялёнымі. І зараз нават аут на іх карысць мы з вами паназіраем. Але падбор спрабавалі забраць нашыя футбалісты, але робяць яны гэта з парушэннем правілаў. Так, парушае правілы Арсень Старыкаў, якраз на Андрэя Стрыжэўсе. Мы бачым, актывізуецца падтрымка гаспадарчай каманды. Да, заўзятарскі сектар, бачым мы, сябры. І што, без парушэння правіл галоўнае зрабіць зараз усё Віталю Зыгмантовічу. Так, без парушэння, але пашкоджанне атрымаў наш брамнік. Сапраўды, не разумею я такія паводзіны, навошта ў таварыскі матчы да апошняй так ісці на кантакт. Ну, сябры, не на карову ж гуляем, як той маўляў. Ну, будем спадзявацца, што з Віталём будзе ўсё добра. Я анансаваў патэнцыйную замену яго на Кіріла Хоміча, але не хацелася, каб гэта была вымушаная замена. Тым больш і так, ты ўжо прыгадаў, што Алексей Дашкевіч у нас з пашкоджаннем, з пераломам пальца аднаўляецца. Уже, блядь, не достает, все равно. Віталій Зыгмантович, паглядзім, ці працягне гэты матч. Але чуем, да, ягоныя поклічы, што не надо, я продолжу. Карацей, да, пакуль з Віталем Зыгмантовичем у браме будзем назіраць мы гэты матч. Але Кіріл Хоміч, я так разумею, ўжо на нізкім старце быў. Хаця не бачу яго шчыра. Недзе павінен быць там, на лаве запасных крумкачоў. Насамрэч яшчэ добра, што ў гэтай сітуацыі не прызначаны быў пенальці ў нашу браму, бо я разумею, ад арбітра сёння можна чаго заўгодна чакаць, в прынцыпе. Мяч у футбаліста Осіповічаў. Між сабою. Ну, мусіць зараз такі адрезак, калі падпрыціснуць нас Осіповіча, ёсць такое адчуванне, бо ёсць жаданне адквітаць яшчэ адзін мяч і зрабіць лік роўным, а магчыма і здабыць перамогу ў гэтым матчы, хто яго ведае. Сланову, удар. Добра гуляе Зыгмантович. Дашкевіч у голову прыйшоў. Віталь Зыгмантович, канешне ж, добра гуляе. Не дарма не сышоў з поля Віталь Зыгмантович. Напэўна, адчуваў, што будзе ў яго магчымасць праявіць сябе, і зрабіў гэта ён на найвышэйшым узроўні, перавёўшы мяч на чарговы кутнік. Ну, ёсць пэўная небяспека апошніх хвілін для нашай брамы, гол, так бы мовіць, спее. Але спадзяюся, што гэта ўсё ператворыцца ў зусім іншым чынам, мы пабачым гол у выкананні нашай каманды. Я крычыць Віталь Зыгмантович і першым апыняецца на мячы. Але атака Осіповіча працягваецца. Восьма. Сланову. Трэба прорвацца левым флангам, але... Да, такімі сваімі дзеяннямі, канешне, Віталій Зыгмантович правакуе нас, так ведаш, вылучыць яго названне найлепшага гульца гэтага матча і замена ў складзе Осіповіча. Сыходзіць 7-й нумар, ты, напэўна, падкажаш, хто поле пакідае. Павел Рацкевіч, наш стары знаёмы. Відавочна, да. Цяпер, мусіць, будзе новы выканаўца стандартных становішчаў у складзе гэтай каманды. А замест яго ў гульню ўступіў, ну, пакуль, на вялікі жаль, не бачу, які нумар, няма ў нас сёння рэзервову, як вы здагадаліся. Хаця, як мы бачым, да, у нас сёння поўная бригада арбітраў, і нават, магчыма, звярнулі, што на блізкай да нас броўцы бегае спадарня арбітарка з бакавым сцяжком. Вось, таму цікава, у нас такая сёння судзейская бригада. Да бакавых, здаецца, пытанні сёння былі мінімальныя, так? Ну што, Сеня Старыкаў змагаецца на флангу. С футболистом Осіповичем не атрымліваецца у нас выйсці са свае паловы поля. Пакуль мусім абараняць сваю браму, і Віталь Зыгмантович вырашыў папіжоніць, да, грудзямі падгуляў сабе ў гэтай сітуацыі. Ну, Віталь, ну, актор. Вышаў нумар 6, Дрозд, замест Рацкевіча. Ну, паглядзім, паназіраем, чым адзначыцца гэты футбаліст. Атака нашай каманды, Зайцаў. Штрафную. Зыгмантович. Снегена, Гордейчик. Пас на Мельника. Правый фланг. Забить Тимофей. Пас на Дани Дорожка. Реализарники мяч не успевает. Уже Осіповичева. Стрижеус. Пас на номер 8. Холісева. Слава Попава спробує змагатися і
Да, пакуль відавочна адбіваюцца нашы футбалісты. Трошку я не ведаю, з чым гэта звязана, але мусіць, да, мотивацыя Осіповіча адквітаць все ж таки гэты мяч і зрабіць лік роўным. Яшчэ адна небяспечная падача, нічыю галаву не знаходзіць яна. І мусім спакойна выходзіць з абароны ў атаку. Ці атрымаецца гэта, сябры, паназіраем, да. Пас на Данілу дорожку. Што будзе рабіць Даніла? Хочется сказаць, свежы футбаліст, але першы тайм адпахаў, адбегаў Даніил. Зайцев зноў абгуляўся з дорожкам. Баранаў. На Елізаренку справа прапануе сябе Мельнік, атрымлівае мяч. У штрафную страляе Тимофей. І побачым кутнік ужо ў выкананні нашай каманды. Ну да, больш за десятак такіх становішчаў стандартных мы сёння бачылі, сябры, да. І побачым яшчэ адзін. Што ж, ужо не Мікіта Аўсянік, ужо пайшоў выконваць гэты кутнік Евген Елізаренко. Што ж, давайте паназіраем. Я чакаў Сеню Старікова, конечно, ну это, сябры, відавочна. За гэтым кутнікам, як будзе разгортвацца падзеі. Навес. Нікога на шляху з нашых гульцоў мяч не знаходзіцца. Осіповіч выбягаецца сваю контратаку. Суанву. Супрацягу дорожка. Ну, відавочна, да. Зачапіў, але так не жорстка атрымалася, дзякуй Богу, да, без нейкіх пашкоджанняў абышлося ў гэтай сітуацыі. Бо, як мы бачым, тут побач з броўкай такі бетонны плот, добра можна ўпісаць свайго суперніка пры жаданні. Да, не падабаецца мне назіраць такое, улічваючы, што не наша каманда апошняй хвіліны валодае ініцыятывай, а мусіць абараняцца. Але, можа, і гэты складнік футбольны трэба адпрацаваць нам зараз, бо ёсць пытанні ў абароне нашай каманды. Што ж, это збіраюцца з гэтай атакай Осіповіча ў нашы гульцы. Мяч на карысць Осіповіча. Боковой его скидает футболиста Осіповіча. Олесев. Что ж, переходит нашу атаку Евген Елизаренко. Пас налево на Илью Зайцева. Что ж, порушая правила 29 номер Осіповіча, это Ілля Рабешка. І, напевно, ми побачимо першу жовту картку. Так, не, була так, вже у першому таймі, на великий жаль, я просто не пам'ятаю, не звернув уваги, кому, ці нашим, ці осіповецьким футболістам була, але це вже другая жовтая у матчі. Не це важно, насамрэч, важнее, каб Ілля піднявся, узнявся з газону і добре себе почував. Так, він себе послухав. Він піднявся з газону, це все з ним добре, а ми побачимо штрафне у виконанні наших гульцов, каля м'яча Мікіта Аўсянік. Що ж, ведаємо ми, як уміє бити стандартный Микита. Неоднойчы нам гэта доказываў, показываў на працягу сезона. Ну да, мінская торпеда добра памятае, як атрымліваецца штрафных ад Мікіты Аўсяніка, Сергея Казейкі. І сябры, давайте, я ўпэўнены, што будзе наўпроставы стрэл. Трапляе мяч у стенку, так, Санву, але ўсё ж удар. Робіць Арсень Старыкаў. І... О, Сеня у машину міліцыі амаль трапіў. Вось такі парушальнік наш Сеня Старікаў. Спадзяюся, за такое чырвонай карткі не выдаюць. У нас замена. Не у нас, а у складзе Осіповічаў. Ну, калі гатовы маеш пратакол, да, можаш адзначыць, што за замена у нас зараз адбылася. Але я хочу адзначыць, што мусіць у другім тайме нашым футбалістам сёння гуляць складаней, бо ўлічваючы такое пекельнае сонца і чорны колер формы наших футболістаў, я думаю, добра ім припякае зараз і стварае пэўныя таксама незручнасці. Мы можам бачыць, пакінуў поле нумар 4, гэта Максім Жордачкін. Замест яго на поле вярнуўся нумар 11. Асадбек Мірзажонаў. Ён сыходзіў перапынку, першы тайм гуляў, на перапынку яго змянілі і зараз вось зноў вярнуўся. Цікава, гэта нейкі легіянер ці беларускі футболіст? Зноў парушэнне правілаў з боку футбалістаў Осіповічаў. Здаецца, на тым жа Мікіце Аўсяніку, то бок сам ён сабе зарабіў это стандартнае становішча. Мне здаецца, што можна з этой кропкі паспрабаваць закруціць.
Ведаеш, можа Мікіта зладзіць і такое, чаму бы не, я ад яго гола сёння чамусьці чакаю. Інтуітыўна, падсвядома ёсць такое адчуванне. Так, і напэўна не ты адзін, і я чакаю, заўзятары чакаюць. Ты больш глядзі, сценочка, якая хіленькая, толькі з двух футбалістаў. Аж навес. Не, пас на Ілю Зайцева, і будзе удар. Што, падбор, дорожка б'е, і б'е між тым, да, у далёкі кут, але мяч сцяліўся прыемненька па газоне, ўсё бачу. Стош, так? Стош. І забірае мяч у свае рукі. Што ж, мы бачым каля бакавой лініі Косцю Куімова. Магчыма, у бліжэйшай паўзе ён зойдзе ў гульню. Там можна цэлая тройка футбалістаў, як мы з тобой бачым, калі не памыляюся я. Раз, два, тры, да, не памыляюся. Будзем разбірацца ў паўзе, хто ж выйдзе на поле. Бо ў нас, давай зірнем наогул, што там адбываецца. У нас 80-та, 81 хвіліна стартавала, 10 хвілін засталося, там ёсць яшчэ часу футбалісту, каб праявіць сябе. Што Сеня Старікаў, як высока ўзняўся прэсінгаваць футбалісту Осіповічу, ажно дабег да брамніка гэтай каманды. Да, і не могуць выйсці са свае траціны поля футбалісты ў бела-зелёных футболках. Так высока іх сустракаюць нашы футбалісты. Класны адбор ад Алексея Баранова, і праз Славу Папаву спрабуем выйсці ў атаку, але вяртае мяч назад на Гардзейчыка. І што, зноў Папава на Баранова. Ці не быў твой офсайдзе? Не. Пас на Даню, дорожка. Ну, Даня, удар! Трапляе, на жаль, у Стоша, але мяч у нашых Папава. Пас на Баранова. Ведаеш, у Дані была ўся брама, каб трапіць у яе, і ён прабіў наўпрост у брамніка, ну біў з левай нагі, неўласціва яму. Таму, можа быць, на гэта спішам вось гэтую недакладнасць у ягоным ударі. Хаця разабраўся класна, гэта варта адзначыць. Так, згодзін, разабраўся класна. Вырашай не хачу, але не вырашыў. Спадзяюся, што это не будзе такой вырашальнай сітуацыі, да, адзіным нашым шансам апошнія 10 хвілін, бо веру я, што пабачым яшчэ шматлікія атакі нашай каманды, тым больш нейкі дэсант у нас рыхтуецца, што не дае дазволу яшчэ ў гэтай паўзе ажыццявіць замену, хаця, напэўна, варта было б. Усё меней і меней часу застаецца ў гэтай матчы, каб футбалістам з'явіцца на газоне і праявіць. Арсен на Гардзейчыка. Ну што, можа на правы фланг варта перавесці, там столькі аператыўнай прасторы мае Тимофей Мельнік. Да, слухаюць мяне футбалісты, і Мельнік на Папаву, справа дорожка. Дорожка на Мельніка, Тимофеев, штрафную. На жаль, там нікога няма. На жаль, там ёсць, але не той футбаліст, якого мы хацелі пабачыць, да. Не наш футбаліст робіцца адрасатам гэтай перадачы, і на чыю ж карысць аут мы зараз пабачым, на карысць футбалістаў Осіповічу. Ну што, дае дазвол у гэтай паўзе зладзіць замену галоўны арбітр? Так. Дае зладзіць замену. Ну, давай перадусім разбірацца, якія змены чакаюць наш склад. Косцю Куімова я бачу, а хто другі побач з ім? Это Коскі рыхтуецца вярнуцца на поле, ці хто? Не, напомню, Алексей я узрезал, да. 17 номер. Не должен разве поднять, пожалуйста? Так, мяняюць Ілю Зайцева, перадае ён сваю капітанскую павязку Яўгену Гардзейчыку і сыходзіць з поля. Замест менавіта Зайцева, здаецца, выходзіць Алексея ўзрэзаў і Косця Куімаў замест Яўгена Елізаранкі. Высить в опорной зоне, да, повинен дзейнічаць Костя Куімаў. Паглядзім, а куды выйдзе Алексей ўзрэзаў? Ну, кудысьці па абарону. Ён ужо азначаўся галамі. Дорожка! Удар! Зноў жа ў Стоша. Гэта ж смачны удар атрымаўся, шчыльны, добры, але, ну, галевым ён не стаў, на вялікі жаль. Якраз таки Алексей ўзрэзаў мог паўдзельнічаць ужо літаральна праз секунду пасля свайго выхаду ў галявой атацы, адзначым і гэта. Бачаецца за каламбур у нашай каманды удар у Стос, а на шляху Стош. Ужо столькі гэтых удараў было, але можа зараз у гэтай атацы Костя Куімаў. А назад на Овсянніка, Овсяннік на Баранова, Баранов.
сам цягне мяч, пас на Арсения Старыкова, Старыков, Тимофея Мельника. Напереди дорожка, але отгулялся назад за Арсением. Зверни увагу, что Куимов пошел налево гулять, да, по обороне. Цікаво, я чекав, что он свою позицию опорного по оборонцу зойме. Ладно, поназираем, есть у нас еще 5-7 хвилин этого матча. Баранов налево вырезая на кого ж? На Овсянника подказывают мне, сябры, и что, Попава зачепился за этот мяч. Я узрезав, Костя Куимов. Навес от Кости, але нема нікого, каб замкнуть гэты удар. Осипович распачинают свою атаку левым флангом. Садбек Мирзажонов стрельвае вперед. Але там наш Виталий Загмантович не дае шансу Максиму Боровику адзначыцца сваім галом. Ну, зверни увагу, да, не стал трымаць мяч, хутка вяртае гол гульню. Значит, зацікаўлены наши футболисты, каб яшчэ павялічыць сваю перавагу, а не толькі каб утрымаць гэты пакуль яшчэ пераможны лік на нашу карысць. Так, сябры, давно не зазіраў я ў каментары, пагляджу, можа там нешта новае з'явілася. Баранов на Попаву, зноў Баранов. Тимофей Мельник змагаецца з Вусуаном. І мяч на нашу карысць. Сам жа Тимофей будзе кідаць яго з-за бакавой лініі поля. Да, я, сябры, бачу, што вы мусіць гэтак жа сама засяроджана назіраеце за гэтым матчам, як і я, бо ў каментарях нічога новага не з'яўляецца. Ну што, Баранов, будзе шукаць адрасата, ці пойдзе сам у обыгрыш? Да. Направо на дорожку, там и Мельник, и что, Сеня, якую передачу, хотел сказать, робить у штрафную, але якую такую, у руки Брамнику. Напэўна, усе футболисты Крумкача уже вышли на поле, якія былі заявлены, усе, акрамя Кирилла Хомича. Да, трошку шкада Кирилла, бо хотелось б його побачити у гульні, тим більше, здається, ось яким минулий матч він з'явився на газоні і от літерально през декілька хвилин суперудалим сейвом відзначився у тим матчі. Коли не помиляюся я. Ну що, зліва, повинен бути там Овсянник. Пас на Старикова, Арсень спробує ударити. Яшчэ шанец для удара, удар. І гол! Ці ні, не гол. Здається, все ж таки не трапив Не цей м'яч гол, у Браму. со знешнього боку. Мяч потрапив у сетку. А мог Арсеня значиться, да, голом, і я, як ви розумієте, був моцно радий гэтаму факту. Що ж, пакуль мусимо оборонятися левым флангом. Свою атаку выходит Осипович, але, ну да, эта атака уже вертается у своей зародки просто у линию обороны. І пакуль уже, зверні увагу, не так високо сустракаються і пресингують наші футболісти Гульцова Осиповича, як це було ще хвилин 10-15 тому, трошки вже ніже сіли наші Крумкачи. Так, уже кроху спустились, потому что атака Осиповичу. І пройшов Мельника 21 номер, але на ягоным шляху Євген Гардзеевич, який черговий раз ратує нашу команду. Я зрезав на Баранова, той знаходиться адресат у вигляді Сені, здалося, потрапив м'яч у руку Сеню, але ж ні, нічого не фіксує головний арбітр. Даня Дорожка. Тягне мяч по флангу. Што, можа развітацца з мячом Данілу, ці будзе да апошняга цягнуць яго наперад? Развітаўся, але на вялікі жаль не такім чынам, як варта было гэта зрабіць, і атака ўжо Осиповича на нашых з вами экранах. Пачынаецца атака Осиповича. Падсядае пад 21-го номера наш Костя, парушае правілы. Але пакуль без жоўтай карткі абыходзіцца галоўны арбітр, таму ў пратаколе пакуль Куімаў адзначыўся толькі выхадам на замену. Хаця пратакол сёння досыць умоўны, да, у нашых з табой галовах. І ў нататніках Крумы, напэўна, прабач. Костя Куімаў першы на мячы, але атака працягваецца. Мирзажонов. Да, мусці наші футболісты зацікаўлены тым, каб апошнія хвіліны такія былі валідольныя, карвалольныя, як той маўляў. Стариков на дорожку, дороженька вырезая на Попаву, ці сустрэнецца з мячом наш Вячеслав. Не, штурхае таго ў спіну і фіксуе парушэнне правіл галоўны арбітр сустрэчы. Будзе у нас яшчэ адна мажлівасць все ж таки поставіць кропку ў гэтым матчы і побачым стандартнае становішча літаральна ў бліжэйшыя секунды. Хто ж будзе выконваць, бо тут уже не все так відавочна, можа і Мікіта Овсянік, а можа і Сеня Стариков прыкласці
па мячы ў гэтай сітуацыі. Зноў жа, для мяча і Косціку ему. Карці, я так разумею, зараз латарею будуць цягнуць футбалісты. Тут і Лёша Баранов. Можа, Кадзяку выпусцім, хай Васильевич ударіць па мячу ў гэтай сітуацыі. Што ж, хтось ўсё-таки біць будзе. Галоўнае ведаць, каб хтосьці, таму што зараз настолькі будзе доўга разбірацца, што ўжо і нікому не будзе. Однозначно не Микита Овсяник, потому что он сошел в штрафную. Удар. Удар. Микита Кухтик бил штрафных этих. Так, 96-й номер, Микита Кухтик. Так, Осиповича, Вуслан. Але перад ім Євген Гардзейчык, наша сённяшняя сцяна, я думаю, мусіць дазмагацца і он. На дапамогу прыйшоў Алексей Баранов, але мяч усё яшчэ ў в'етнамскага гульца Осиповича, дзе навес у штрафную і б'е капітан Александр Емельянов, але трапляе ў знешні бок сеткі. Ну що, контролював Віталій Зигмантович эту ситуацию, бачили ми, як спокійно розвів він руки в боки, якраз таки демонструючи, що все під ягоним контролем, і тепер уже нікуди не спішається. І він трошки розуміє, напевно, що відчули ось цей пах крові, да, якраз таки запахло жареним, так би мовити, смаженим у повітрі. І є можливість Осиповича на опошніх хвилинах зрівняти лік у гэты матчі. У нас, калі што, ўжо резервовый час стартаваў, якраз таки 91 хвилина на гадзінніку. І ўжо, я думаю, адна-дзве атакі і на гэтым скончым мы гэты матч. Ці будуць яны галявымі, сябры, пабачым. Слава Попава змагаецца з абаронцамі Осиповичаў. Вось давялі мячы да Івана Стоша. Пачынае на атаку сваёй каманды. Слава Попава, неастрымана Слава Попава. Все яшчэ прэсінгуе абаронцаў Осиповичаў. Але яны распачынаюць сваю атаку. І ўсё, гучыць фінальны свісток. Да, сябры, хочется верить, что сегодня мы с вами бачили апошнюю таварыскую гульню Крумкачоў у гэтым сезоне. І чекаем, сочым за навінамі. Завтра, нагадаю, пацачарговае паседжанне выканаўчага камітэта АБФФ, і на ім абяцаюць нейкія навіны, нейкае рашэнне па фармаце правядзення другой лігі. Мы з вами ўжо зачакаліся старта гэтага спаборніцтва. Сёння з якім лікам канчаем матч 2-1, як вы бачыце на нашым імправізаваным электронным табло. Прыгадаем аўтараў галоў, гэта хто быў? Ростислав Серый і Алексей Баранов. У складзе Осиповича з голам з пенальці на пачатку другого тайму адзначыўся нумар 17, капітан каманды Александр Емельянов. Да, сябры, на гэтым будзем пакрысе развітвацца. Дзякуй сёння, што назіралі гэты матч разам з намі. Спадзяюся, пабачымся ўжо на афіцыйных матчах Крумкачоў. Гэты матч для вас каментавалі я, Алексей Барысевич і Антон Вакульчык. Дзякуй, сябры, да пабачэння. Так, дзякуй, сябры, за гульню і за падтрымку. Кожнаму з гульцоў за гульню, кожнаму з заўзятаў за падтрымку. Пабачымся на наступных гульнях.